Толькі 1,5 месяцы таму беларуская чыгунка атрымала рэшту ганарара за перавозку расійскай ваеннай тэхнікі ў студзені-красавіку 2022 года. Асноўны прайс за перавозку тэхнікі Расія аплаціла, але за прастой вагонаў на станцыі Гомель і дапаможныя паслугі кампаніі пракладкі Міністэрства абароны Расіі і таварыствы «Прамдэталь» і «Пульсар» не хацелі сплочваць суму, эквівалентную 840 тысячам долараў, дачцэ беларускай чыгункі кампаніі «Белінтертранс Москва». Арбітражны суд расійскай сталіцы спагнаў базавую суму і пені з расійскіх кампаній, сплачвалі якія 26 месяцаў. Зважаючы на факт того, што тут маюцца нейкія пракладачныя такія фірмы, канешне, гэта вельмі патыхае на нейкі вялікі карупцыйны складнік, таго, што частка грошай там асела ці мусіла асесці нейкі ў нейкіх трэціх кішэнях. Таму, канешне, гэта такая, бандыты бандытам не заплацілі за бандыцкую справу.